Советский храм фильм «Мы из джаза» Карена Шахназарова был назван лепшим фильмом 1983 года. В прокате яго паглядзелі 17,5 мільёнаў гледачоў. Картину купили 26 краін. Усе музычныя нумары фильма стали хитами, и мы выканаем для вас. Марк Менков, Дмитрий Иванов, Старый рояль. Солист, лауреат международных конкурсов Александр Волоченко. Лауреат международных конкурсов з віншаваннямі оркестру і свайму педагогу Зоі Станіславовні Філатюк, Лаўроў Іван з музычным падарункам Дмитрий Григор'ю, марш «Ежи».
рэпертуары аркестра з'явіўся новы твор, ноты якога былі перададзены асабіста самім кампазітарам. Гэта Аліна Безансон, творчая біяграфія якой змешчана ў энцыклапедыі «Хто есть кто» у Рэспубліцы Беларусь. Музычная мова твораў Аліны Безансон адрозніваецца выразнасцю мелодый, пошукам незвычайнай гармоніі і высокай духоўнасцю з глыбокім філасофскім сэнсам. Аліна Безансон. Движение планет.
Лауреат международных конкурсов с віншаваннями оркестру и своему педагогу Богдановой Татьяне Евгеньевне, Коротков Руслан, Сергей Прокофьев, Монтеки и Капулетти. Юная Консуэла Веласкес-Торрес написала песню, якую зовуть «Цудом одного хіта» «Бесаме мучо». Одна песня і увесь свет у яе ног. Песню, якая з віруснай хуткасцю распаўсюдзілася па зямным шары, перавялі на 16 моў. Выконвала незлічоная колькасць спевакоў, груп, ансамбляў і аркестраў па ўсім свеце. Консуэла Веласкес, «Бесаме мучо», солистка Наталья Агеенко.